Вітаю, сябры! Праваабарончы цэнтр «Вясна» распачынае серыю перадачаў, якая будзе выходзіць пад назвай «Кухня». Чаму «Кухня»? Ну, па-першае, таму, што робіцца гэта перадача на нашай кухні офіса праваабарончага цэнтра «Вясна». А па-другое, нам здалося, што гэта назва адлюстроўвае сутнасць нашай перадачы. «Кухня» — гэта такое месца, якое з савецкіх часоў было вольным ад цэнзуры, дзе грамадзяне маглі свабодна абмяркоўваць падзеі, выказваць свае думкі. На жаль, сённяшняя постсавецкая Беларусь недалёка ушла ад тых савецкіх часоў. У нашай краіне, у якой бракуе публічнага палітычнага працэсу, плюралізма думак, кухні працягваюць выконваць тыя самыя функцыі, як і ў савецкія часы. Менавіта на кухнях людзі могуць вольна дзяліцца думкамі, абмяркоўваць тыя ці іншыя падзеі. А мы, праваабаронцы, таксама недалёка зышлі ад кухняў савецкіх часоў. У той палітычнай сітуацыі, якая ёсць у сённяшняй краіне, мы знаходзімся на тых самых кухнях. Таму на нашу кухню мы будзем запрашаць праваабаронцаў і будзем разважаць на тыя ці іншыя праблемы нашага жыцця. Я думаю, што вам будзе цікава паслухаць наш праваабарончы погляд на гэтыя праблемы. Таму да сустрэчы!